Привет всем, кто смотрит, кто не понял, что это. Это Минск, улица Октябрьская, 16. Здесь будет сегодня проходить в 19:00 презентация книги Сергея Бламейки про Костуся Калиновского. Мероприятие довольно-таки интересное. Будет интересно послушать, что за книга. Организует мероприятие «Радио Свобода». Вот мы видим тут везде их баннеры, выставлено оборудование, много корреспондентов «Свободы», выставлены камеры. И представьте себе, глядите, сколько народа. То есть это огромный зал, заполненный. Много людей известных я видел здесь. Депутаты «Незалежности», Сергей Антончик и Леон Борщевский. Много представителей белорусской интеллигенции, политической части и культурной. Вот, еще люди все приходят, много людей там стоит, где-то в зале, в кулуарах, еще не все вошли. То есть, интерес очень большой. Это я говорю к чему, что некоторые могут подумать, мол, да, там Калиновский, кому это интересно. Нет, это очень многим интересно. Мы видим это вот сами. Из-за того, что столько людей собралось, я, честно говоря, не ожидал, что будет такой интерес. Вот, там еще люди вон толпятся, внутри еще не входят. Вот. Извиняюсь, что за барак? Это не барак, это, арт-мастерская, или как она там называется. На Октябрьской, 16 есть такое место, там залы, значит, там конференции разные проходят. Все так кошерно обрисовано художниками, снаружи особенно. Это бывшее здание завода металлургического, кажется, который еще в начале 20 века там работал. Вот, и в советские времена был. Вот теперь это помещение используется под залы для проведения разных мероприятий. Да, привет всем. Потому что у нас будет аппарат Огнянского уже выражаться. Мы уже будем... Но только насколько хорош автор и что за книга. Посмотрим. Книга про Калиновского. Вот для этого, собственно, я сюда и пришел, чтобы послушать, что здесь расскажут такого интересного. Поскольку такой большой интерес со стороны людей, то я думаю, что книга годная и автор хороший. Если бы что-то такое себе, то столько бы людей не собралось. Просто так. Причем народ еще только собирается. Так что интерес к книге большой. Вход свободный, но по предварительной регистрации. То есть необходимо зарегистрироваться до 7 часов. Сейчас, я думаю, уже поздно. Витаю, панство, живе Беларусь, живе вечно. Пока не началось, я отвечаю на вопросы. Потом, к сожалению, чтобы не мешать, я буду просто читать ваши сообщения. Я не смогу вам голосом отвечать, если начнется мероприятие, чтобы не мешать просто. Посмотрим вместе с вами. Я, если что, сам не знаю, что конкретно здесь будет. Но оборудование выставлено, все, колонки, огромный экран, видеопроектор. То есть мероприятие серьезное. Это не просто маленький какой-то зал, как обычно бывает по таким поводам. Тут все серьезно, по-крупному организовано. Вот. Об этом можно судить, что событие достаточно знаковое. Видите, какой особенно интерес со стороны белорусской общественности. Людей, которые национально ориентированные, которым интересен Калиновский. Тема незалежности Беларуси. Да, кстати, меня уже, пока здесь был, пригласили на конгресс 15 марта. Естественно, я согласился, уже мы помним, на Чернышевского 3 такое было, тем не менее. Так, скоро начнется, посмотрим, что же у нас сегодня тут будет.
Пока не началось, можно несколько слов. Вот сегодня пришли на мероприятие, откуда вы про него узнали? В сети. Ясно. А что ожидаете от него? Ну, ведаеце, што кожна чалавека ёсць свой радавод. Таксама у нацыі ёсць свой радавод, адкуль мы прыйшлі. І сёння мы паслухаем, хто нашы бацькі нашай нацыі. Кастусь Каліновскі, ад яго і пачалось сапраўднае наш радавод. Таму ў гэтым сэнсе мне вельмі прыемна сярод тых людзей, якія прыйшлі сегодня сюда. Такой огромный наплыв народа меня удивил, просто я не ожидал. Обычно такие мероприятия, связанные с этими книгами, вызывают очень скромное внимание со стороны публики, и очень часто тролли шутят, говорят, мол, да, вот как интересно ваша вот эта Беларусь, национальная вся культура и все остальное. Вот как бы тут получилось так, что уже никто не скажет, что это никому не интересно. Интерес к Калиновскому огромный. Да, на самой справе вельмі вялікі інтарэс да саміх сябе. Кожны чалавек думае, адкуль мы і куды мы ідзем. Вось таму мы думаем про Каліновскае, першую зважыўшы про нас, беларусаў. Алеся Чумакова, каб ён дапамог нам усім настроіцца на паўстанцка-патрыятычны лад. Калі ласка, вітаем Алесю Чумакову. Томас Мур присвячена паўстанцам крыху іншай краіны, крыху іншага часу, але па-беларуску гучыць саме той. Раздался батьковым мячом и бунтарскую арфу за плечи. Країна мат, каже бард, смакар, зради стішаная стриває, а ті принамці засяєлі чузінят янтарная арфа грає. А ті принамці засяєлі чузінят янтарная арфа грає. Так хлопец спал, однако порожице, не скажи, гордая выиграние. И вдруг я место гостя не окрепнутый прагне своего вертания. Мой бард, а не офицер, не обкрутись на спел Николи. Люди кажут, час приспел оборонцев своей воли. Люди кажут, час приспел оборонцев своей воли. Будет день, новый хлопец снова возьмет с багров заволю. Закон гордость прольется кровь, а не сегодня, так значит ніколи. Країна мар, нам накаже бард, зради стішана не стриває. А тим фінансі затяне чузіння тріатріальная арфа грає. А тим фінансі затяне чузіння тріатріальная арфа грає.
вам покажу перакладзеныя на беларускую мову ірландскія патрыятычныя песні. Наступная песня — это один из неофициальных гимнов Ирландии, один из гимнов Ирландской республиканской армии. Перакладзены на беларускую мову, ён прысвечаны пэўным асобам, праведзены паралелі паміж гісторыяй ірландскай і беларускай. Гэты пераклад будзе прысвечаны Людвіку Нарбуту, герою паўстання 1863-64 годов, атрад якога паспяхова змагаўся на Літчыне і Радзеншчыне. Хочется зачитать эпиграф с Витаўта Чароўкі. Солодка памерці заразіла. Рудницкой пушчы сядало солнце, за сольчай залитыя поли. Мы все сюды чарадой бясконца, с далекой близко за правдой шли. И мовіў ксёндз за старых и шишкаў, за зброю возьмемся ён крышыць. Здабыць свободу Литвы мы вышли, за волю биться, змаганнем жить. Спярша мы стрэлі атрад наймітаў, казакаў змусілі мы уцякаць. У рудніках патрыёты зліты вучылі карнікаў ваяваць. Збірай наймітаў маскальскі цару, пакуль трываюць твае рабы даліны. Где господарить Нарбут, вестун надей старой Литвы. Были узяты миловиды и горки, мы гнали прочь царских бандюков. Рогой лилася под новым двором на наши косы казаков кругом. Под Щучином шмат жаунеров царских полилися выперн просял. Збярыць разом повстанцев участки, погони стяг над краем сял. У Дубіцкай пушчы на рэчцы Котры апошні бой мусілі мы мець. Паранены Нарбут быў смяротна, солодкая зарадзіла смерць. Хай лёс твой славіцца, Людвік Нарбут, нябёсы прымуць усіх сыноў Літвы, што можа паклікаць заўтра у іншы бок за радзіму зноў. Хай лёс твой славіцца,
Людвиг на рбу, небесы прынуть усі сынов. І ты, что можа покликать завтра у інший бой заразивых снов. Наступная песня присвечена героям повстання, яке відбулося крышку раней в 1830-31 годах. І присвечено оно славутой нашей жанчыне, богатырцы Эмілі Плятер. Атряд под яе кіраўніцтвам змагаўся на Браслаўшчыне вельмі ўдала, і яны былі настолькі моцныя, што і натхнёныя, што намагаліся ўзяць нават горад Дынабург, як тады называўся Дзвінск ці Даўгавпільск. Скажите, пані Плятер, спешка гэтая на што? Блішуць очы маладыя, сяе чырвань яе шчок. Сціхне, браце, ты закат мой несці будзеш грамадзе. Косы мусяць быць узняты, толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце. Косы мусяць быць узняты, толькі месяц сузыце. Скажите, пані Плятер, где отбыться мусить збор, где звіна ад веку кружить вакол Праслаўскіх азёр. Яшчэ некалькі загадаў родны спеў хай вас вядзе, і каб косы бліскацелі, толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце. І каб косы бліскацелі, толькі месяц сузыце. У пакіленых хацінах не заплюшчваюць вачэй, у чаканні ўсходу поўні сэрцы біліся шпарчэй. Поманчуецца ў прысадах быццам грозны рык зуброў, і ад тысяч вострых косаў адбіваецца святло. Уздоўж дзвіны вок Дынабурга рушыць песня грамады, пад пагоняй і каронай вызваляе гарады. Смерць брадачнікам наперад пахаваўся вораг мне. За свабоду знімем косы, толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце. За свабоду знімем косы, толькі месяц сузыце. Беларусь. Тых, хто біўся за радзіму, напаткаў няўдзячны лёс. Зніч надзей, гора і роспач 31 год прынёс. Толькі прыйдзе час, героі зноўку з'явяцца на свет, што таксама возьмуць косы і за песняй пойдуць след. Толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце, што таксама возьмуць косы, толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце, толькі месяц сузыце. За свободу знімем косы, толькі месяц сузыце. Апошняя песня ад мяне на сёння, яна будзе прысвечана паўстанцам 1863-64 гадоў. Гэта таксама пераклад аднаго з неафіцыйных гімнаў Ірландыі. Калінах карных дрэў свой апошні дзень сустрэў.
рот, што мсцівым царам зрэзаны ў красе. Яны выйшлі твар у твар, і застрашаны быў цар, а яны пайшлі на смерць бясстрашна ўсе. За радзіму, за герояў, за радзіму разам усе. Ці на эшафот зысці, ці пад кулямі ўмерці, ды без розніцы, як пасці за яе. Разом трапіўшы ў палон, прачувалі хусткі скон, але сэрцы грэла нават у час бяды. Думка пра сваіх сяброў, што за імі прыйдуць зноў, пра сыноў айчыны мілай назаўжды. За радзіму, за герояў, за радзіму разам усе. Ці на эшафот зысці, ці пад кулямі ўмерці, ды без розніцы, як пасці за яе. Звязаны, як каласы, у малітве галасы, волі і роўнасці прасілі ў тварца, і пад шыбеніцамі развіталіся яны, верныя свайму братэрству да канца. За радзіму, за герояў, за радзіму разам усе. Ці на эшафот зысці, ці пад кулямі ўмерці, ды без розніцы, як пасці за яе. І ніколі у жыцці не павінны прэч ісці напамін аб мужных жыццях тых хлапцоў. У цяперашнія дні дапамогуць нам яны збудаваць наш край вялікім вольным зноў. За радзіму, за герояў, за радзіму разам усе. Ці на эшафот зысці, ці пад кулямі ўмерці, ды без розніцы, як пасці за яе. За радзіму, за герояў, за радзіму разам усе. Ці на эшафот зысці, ці пад кулямі ўмерці, ды без розніцы, як пасці за яе. Добрый день, шановные сябры. Дякую, Олесь, за выступ. Найперш я хотел бы вам подяковать и поклониться низко за то, что вы пришли на Кастуся. Это вельми важно. Дякую. Меня зовут Сергей Пармейко. На початку я хотел сказать несколько слов про эту книжечку. У яе ёсць тры суаўтары. Рэдактар Александр Лукашук, стыль-рэдактар Сергей Шупа і мастак Геннадзь Мацур. Я дзякую ім за працу, парады і супрацоўніцтва. Тут прысутнічае Геннадзь Мацур, астатніх няма. У маім разуменні я, конечно, не мастацтвазнавец, нічога, але вокладка адна з найлепшых у серыі бібліятэкі свабоды, просто надзвычайная. Кастусь трошку выгнуты, гэты мазок, просто і гэтае трюмо гістарычнае, просто мне вельмі падабаецца. Антураж эпохі і ўсё. Дзякуй, Геннадзь. Я, калі працаваў над гэтай кніжкай, я хотел написать некий текст. Я рыхтаваўся до перапахавання. Летом пачаў читать некие тексты, мемуары паўстанцаў, документы паўстання. Я не зрабіў тут нічога надзвычайнага. Я не знайшоў, як гісторык, ніводнай новай даты, ніводнага новага документа паўстанцкага, ніводнага ліста, ніводнага героя, ніводнага новага імя. Але разам з тым я падумаў і ўбачыў, што мы яшчэ недаацэньваем і недадумалі тое, што адбылося ў 19 стагоддзі з нашай гісторыі. І не зусім разумеем ролю, якую адыграла гэтае паўстанне Каліноўскага. І тут ёсць вельмі шмат новых сцверджань. Але гэта толькі такія канцэптуальныя рэчы. И это правильно, потому что мы живем у 21 стагоддзі, история теперь меняется. В принципе, скажем,
Еўрапейскія гісторыкі даўно ўжо ўсё знайшлі. Знайшлі даты, імёны, дакументы, падзеі, все як бы вядома, цяпер трэба думаць над тым, што адбылося. І вось мне здаецца, што пора і нашай гісторыі заняцца тым жа, нашым гісторыкам. Мы мелі свайго волата гістарычнага Геннадзя Кісялёва, які ўсё жыццё прысвяціў вывучэнню спадчыны Кастуся Каліноўскага, яго жыцця і дзейнасці, выдаў найгрунтоўнейшыя кніжкі, і найперш яны паслужылі крыніцай, натхнілі мяне падумаць і стварыць гэтую кніжку. Пасля мы яшчэ я скажу нейкія пункты, якія я хацеў сказаць, да чаго я хацеў асабліва прыцягнуць вашу увагу, але мы пачнем сваю праграму цяпер. Мы планавалі разам з выступам Алеся справіцца за гадзіну, надоўга вас не затрымаем. Пасля будзем раздаваць кніжкі. Хто захоча, атрымае подпіс аўтара. А першаму я даю слова беларускаму пісьменніку Владзіміру Арлову. Добрый вечер, дорогие. Не працуе. Добрый вечер, дорогие сябры. Паводле радыё «Свабода» галоўным словом про мінулага 2019 года было імя нашего национального героя Каліноўскі. И пасля незабыўнай велічнай містэрыі пахавання Каліноўскага і яго паплечнікаў 22 лістапада 2019 года у Вільні гэтай выснове радыё «Свабода» проста немагчыма запярэчыць. Але для мяне асабіста пад знакам Каліноўскага і ачоленага ім паўстання прамінуў не толькі 2019 год. Гэтыя гады пачаліся з 2013, калі мы святкавалі 150-годдзя пачатку паўстання, калі выйшла грунтоўная, выдатная ілюстраваная кніга Дмітрия Матвейчыка «Паўстанне 1863-64 годов», нарыс боевых дзеянняў у Беларусі. За гэтай кнігай, адзначанай прэміяй імя Францішка Багушевіча нашим беларускім пэн-цэнтрам, выйшла кніга Камілы і Язэпа Янускевічаў «Партрэты паўстання», са старонкаў якой з рэдкіх, найперш малавядомых, можа быць, упершыню знойдзеных часам фотаздымкаў на нас зірнулі сотні паўстанцаў. Затым выйшла кніга Язэпа Янускевіча «Тварам да шыбеніцы». У 2018-м з'явілася выдатная кніга маладога гісторыка і літаратара Васіля Герасімчыка «Константин Каліноўскі. Особай легендай», якая таксама была адзначана прэміяй Багушевіча беларускага пэн-цэнтра. І у той самы час выходзілі сотні іншых артыкулаў беларусацэнтрычных, прысвечаных паўстанню і паўстанцкім кіраўнікам. У той самы час пад мелавідамі на месцы самой буйной бітвы з расійскімі карнікамі з'явіўся новы мемарыяльны камень з барэльефам Каліноўскага і імёнамі паўстанцкіх кіраўнікоў, якія камандавалі інсургентамі у той бітве. І ўсё гэта у адказ як бы выклікала каламутную, брудную хвалю публікацый адэптаў
платных агентов русского мира и представников ихнего белорусского позаддзя. И тому наспевала необходность у яшчэ одной кнізе. У той кнізе, якая канчаткова проставила акценты, якая дала обґрунтаваныя, доказныя, доступныя самому широкому читачу отказы на надзвычай важные у наш час пытанні про повстание 1863 года, про его характер, про его национальную идеологию, про национальную и конфессийную приналежность его удельников. И, вядома, трэба было расставить акценты и о размове про повстанского кіраўніка, про нашего национального героя, про нашего першага национального белорусского политика. Гэтая книга з'явілася. И гэтай кнізе вельмі пашанцавала, што яе напісаў Сергей Абламейка, у асобе якога у маім уяўленні выдатна спалучаюцца бліскучы гісторык, эрудыт и таленавіты письменник, тонкий эссеист, нечаканы прозаик и, апроч того, яшчэ и афорыст, што калісьці засведчыла яго кніга «Эгоизмы». И тому некоторые разважанні, некоторые высновы Сергея гучаць у этой кнізе просто, я бы сказал, афорыстычна. Ну, например, думка про тое, что Калиновский и его поплечники у 1863 году знайшли свою краіну. Дзякуючы гэтай кнізе 2020 год таксама пачынаецца як год Каліновскага. Тым больш, учора гэтая кніга ўжо паспяхова прэзентавалася на першым агульнанацыянальным музычным фэсце «Взаемна», прысвечаным дню нараджэння Каліновскага. Каліновскі і сёння з намі. Ён разом з намі бароніць нашу незалежнасць. Ён і праз 155 гадоў збірае нас пад сцягі вольнасці. Збірае на плошчы, якую мы назвалі ў 2006 годзе яго імем. А тым, хто не здольны і сёння сфармуляваць нашу нацыянальную ідэю, Каліновскі нагадвае паўстанскі пароль: «Каго любіш, люблю Беларусь». Дякуй табе, Сергей, дякуй табе, Кастусь. Дякую табе, Уладзе. Часу не так шмат застаецца, але да некаторых рэчаў ўсё ж хацелася прыцягнуць увагу, яшчэ раз на іх акцэнтаваць. Я вучыўся в універсітэце даўно і па-старому лічу, што нараджэнне нацыі пачынаецца тады, калі з'яўляецца група людзей, якая ставіць сабе мэтай абарону інтарэсаў гэтай нацыі палітычнымі сродкамі.
Такая група з'явілася, як я убачыў са здзіўленнем, і для сябе нават неяк так. Кастусь дапамог, год ягоны дапамог, выхад ягоны з зямлі. Не ў пачатку 20-го стагоддзя, а яшчэ тады. Падзеі паўстання, ягоная палітыка, ягоная дзейнасць завяршылі цэлы этап паўставання Беларусі, літаратурнага абуджэння і развіцця беларускай нацыянальнай ідэі, які пачаўся ў канцы 18-го, пачатку 19-го стагоддзяў. І галоўнае, чаму мы раней не глядзелі на гэта сваімі ўласнымі беларускімі вачыма? Мы калісьці яшчэ маладымі с Сергеем Дубаўцом пісалі, што трэба глядзець на гісторыю сваімі вачыма ў 80-е гады. І тут раптам літоўскі правінцыйны камітэт і яго кіраўнік Каліноўскі. Так, але 1 лютага 1863 года яны ператварылі гэты камітэт у часовы правінцыйны ўрад Літвы і Беларусі. Гэта стала, на маю думку, першай праявай палітычнай суб'ектнасці новай мадэрнай Беларусі, якая тады пачала свой шлях да сваёй дзяржаўнасці. І, конечно, Владзя заўважыў, Владзімир Арлоў сказаў пра гэта. Гэта наш першы палітык. Першая палітычная суб'ектнасць новай Беларусі нарадзілася тады. Гэта трэба памятаць, і за гэта трэба яму дзякаваць. Гэта палітычны бацька Беларусі. А цяпер я дам слова чалавеку, які 20 гадоў назад пачаў шукаць магілу Каліноўскага. В прынцыпе, ўсе ведалі, дзе яна была. Чамусьці літоўскі ўрад рабіў выгляд, што ён не ведае, але гэты чалавек пачаў першы, як журналіст, гэтае даследаванне. І яно прывяло да яшчэ адной кніжкі, якая з'явіцца пасля гэтай. Сергей Дубавец. Ну, не я один, мы разом с Сергеем Харэўскім занялись этим даследаваннем у 2000 годзе. І тады з'явілася першая публікацыя. Мы гаварылі з беларускімі гісторыкамі, але беларускія гісторыкі людзі такія нерашучыя і не ўгрызліся ў гэтую тэму, каб яе падняць шырока, паставіць перад літоўцамі. Літоўцам это было не трэба, таму што паўстанне на той час для іх лічылася хутчэй, у іхняй гістарыяграфіі лічылася хутчэй шкодным, чым карысным. І далей пачынаецца містыка. Містыка пачынаецца, мы патроху падымаем эту тэму, пачынаем на месцы магілы. Там нічого не было, там нават быў зроблены водаадвод, чым пашкодзілі там парэшткі паўстанцаў. У свой час тых, хто добра упарадкаваў замкавую гару. Вось, мы там пачалі збірацца на нейкія даты, класці кветачкі. І тут 3 гады назад гара развярзаецца. Як кажуць археолагі пасля літоўскія, і першым паказаўся Каліноўскі. То бок, не гледзячы на незгоду літоўцаў, не гледзячы на нерашучасць беларусаў, Каліноўскі зрабіў гэта сам. Ён выйшаў і сказаў: «Вось я ёсць». Ён выйшаў і сказаў, што я і мае паплечнікі пахаваныя на гэтай гары. Далей містыка працягвалася. У прэсе у нас пачалі, тут уже згадвалі, пісаць пра польскае паўстанне. Што такое беларусу сказаць польскае паўстанне? Это не твоё паўстанне, оно табе чужое. Взято это з расійскай гістарыяграфіі, таму што для расейцаў оно сапраўды чужое, а у беларусаў нічого свайго не мусіць быць. Вось. І тут раптам гэта містэрыя пахавання на самым высокім дзяржаўным узроўні.
раптам літоўцы пераглядваюць свой погляд на паўстанне. Всім кіруе Каліноўскі. І урэшце адказам на ўсе гэтыя закіды з боку рускага міра выходзіць вот гэтая кніжка. Мяне не пакідае это містычнае пачуццё. Я думаю, што я таксама напісаў Каліноўскі рукамі Абламейкі. Каліноўскі, у адрозненне ад сённяшніх беларусаў, быў чалавек рашучы, гераічны. І я думаю, што ён і цяпер нам паказвае прыклад, і нам трэба да яго далучацца з усёй нашай нерашучасцю. Ну, а што да кніжкі, то фармальна гэта анонс вялікай кнігі, якая будзе называцца «Каліноўскі на свабодзе», якая выйдзе недзе праз месяц, максімум 2. Гэта пад 800 сторонак. Гэта ўсе палемікі. Гэта ўсе, як у Свіслачы, як у Шоўцы паўстання працягваецца. Кожны год выходзяць актывісты класці кветкі, кожны год на заўтра штрафы суткі. Зноў Новы год выходзяць класці кветкі, на заўтра штрафы суткі. Это з года ў год працягваецца. Это барацьба, это працяг паўстання своеасаблівы. Гэта палемікі з гэтым рускім мірам пра польскасць і не наш герой там і все такое. Гэта палемікі паміж беларусамі і палякамі, паміж беларусамі і літоўцамі. І все вот этой лініі, яны сабраныя ў одну кнігу. Я вельмі рэкамендую, раю, сачыце за рэкламай. Дзякуй. Дзякуй, Сергей. А зараз, калі ласка, увага на экран. Ён мне неяк позвоніў і кажа: не спаў до 5 раніцы, не мог адарвацца, трэба было раздзел дапісаць. Аднойчы прачнуўся ад здагадкі нейкай, усё раптам праяснілася і заплакаў. У першым варыянце рукапісу было столькі клічнікаў, што я, як рэдактар, іх павыкрэсліваў. Бо яны былі не столькі пра героя, колькі пра самога аўтара. Зараз, думаю, трэба было б пакінуць. Але выкрэсленае, калі яно сапраўднае, застаецца. Вялікая загадка беларускай гісторыі нараджэння Беларусі як краіны. Адкуль яна ўзялася і калі? Мы ведаем, што была полацкая дзяржава, тураўскае княства, старажытны Наваградак. Потым узнікла Вялікае княства літоўскае са старабеларускай дзяржаўнай мовай, якую тады называлі рускай. Скарына, Будны і Дзяхрынскі называлі сябе русінамі. Пасля шляхта стала называць сябе па-польску ліцвінамі. І раптам Беларусь. Кніга Каліноўска і палітычнае нараджэнне Беларусі адказвае на ўсе гэтыя пытанні. Гэта кароткая гісторыя нараджэння беларускай ідэнтычнасці. Што пачынаецца, калі сканчаецца ўсё? Здымуць з пятлі, скінуць у яму, зальюць вапнай, засыпяць жвірам, здратуюць, забудуць, успомняць, паставяць крыж, знясуць, зноў забудуць і не схочуць успамінаць, але не дадуць рады, калі ён паўстане. Тады ачуняюць, жахнуцца, заплачуць, памоляцца, ушануюць, усцешацца, каб ужо не забыцца ніколі. А сам ён стане сваёй краінай, намі.
Дякую. Алло, тут чуваць? Гэта быў такі рэкламны ролик, якімі мы рэкламуем свае кніжкі. Я шкадую і дзіўлюся, што Кастуся ўсё яшчэ трэба бараніць. Прычым часам бараніць ад нашых, ад беларускіх гісторыкаў. Конечно, раз вы пришли сюды, вы ведаете не только особу Кастуся и его чин, але и тое, вакол чаго спрачаліся. Одно з самых вострых выказванняў зрабіў профессор, член-корреспондент Академии наук Беларуси Игорь Марзалюк. И он сказал, что человек, які называл православие собачьей верой, не может быть национальным героем Беларуси. І не варты быць уключаны ў гісторыю беларускай дзяржаўнасці, якую там сёння пішуць. Я вам хочу сказать, что мы разумеем, что это конъюнктурная заява, что, на жаль, политика у нас такая, что истеблишмент наш, на жаль, глядзіць сёння на ўсход, что это русский мир диктуе людям говорить такое. И тым не менш, Кастусь мае патрэбу ў абароне. Мы павінны ведаць, што ў Беларусі ўсё ж існуе гістарычная навука, не толькі афіцыйная, але і неафіцыйная, што ў Беларусі дзейнічаюць гісторыкі, якіх выкінулі з прац з інстытута гісторыі, з катедраў. Гісторык павінен ацэньваць мінулае паводле асноўнага методу гістарычнай навукі гісторыка-генетычнага. Гісторык не мае права ацэньваць мінулае з пункту гледжання сучасных яму ідэалагічных прыярытэтаў і не мае права пераносіць туды ідэалагічныя схемы сучаснасці. Каліноўскі з тактычных меркаванняў выступаў у абарону Уніі, таму што ў той час гэтая рана, выкліканая з абаронай Уніі, была яшчэ актуальнаю. Пра гэта пісалі ворагі Каліноўскай, тыя, хто з ім быў не згодны. Польскі рэвалюцыянер Баліслаў Шварце пісаў генералу Міраслаўскаму Францыю, што мы можам пытанне ліквідацыі Уніі выкарыстаць на Літоўскай Русі, бо яны ўсе яшчэ абураюцца гэтым. Памяць яшчэ была жывая. Сёння ў нас большасць у краіне праваслаўная. Гэта добра, сёння ёсць католікі, уніяты, мы нікому нічога не навязываем, ніякай веры, нічога, але не маем права судзіць Кастуся, таму што тады у яго былі іншыя прыярытэты. Мы павінны гэта разумець. І вось вам статыстыка. Царскім уладам удалося ўстанавіць веравызнанне 116 членаў рэвалюцыйнай арганізацыі Сіракоўскага, Урублеўскага, Каліноўскага, старэйшага ў Санкт-Петербургу. 40 з іх было праваслаўныя, і яшчэ некалькі лютэрані, астатнія католікі. За ўдзел у паўстанцкіх атрадах было асуджана і выслана на катаргу 14 праваслаўных святароў, якія змагаліся з расійскімі ўладамі. Владимир Орлов згадваў бітву пад Мілавідамі, якая адбылася ў траўні 1863 года. У атрадзе Урублеўска, там былі аб'яднаныя сілы паўстанцаў, на баку паўстанцаў з расейцамі ваявалі праваслаўныя манахі Жыровіцкага манастыра. Праваслаўныя шляхцічы упоравень з каталіцкімі шляхцічамі узначальвалі паветы, займалі паўстанцкія пасады. Православный шляхціч Вітольд Гажыч быў кіраўніком Лідскага павета. У паўстанні бралі ўдзел тысячы праваслаўных беларусаў. Гэта было схавана царскімі ўладамі яшчэ тады. Менавіта царскія ўлады зрабілі з паўстання польскі мяцеж. Генералы, калі разбівалі чарговы атрад, сепарыравалі сялян, аддзялялі, разбройвалі і праз 2 дні адпускалі дадому. І толькі пасля гэтага пісалі данясенні ў губернскай канцылярыі ў Санкт-Петербург, каб зрабіць паўстанне шляхецкім. Гэта ўжо адбывалася ў часе гэтай вайны, якая тады ішла. Гэты закід да Кастуся несправядлівы і не да месца.
Это все, что я хотел сказать, бо это одна з самых болючих і важных тэмаў, пра яе гавораць афіцыйныя гісторыкі. А зараз слова мае адзін з самых паважаных мной навукоўцаў Беларусі, гісторыкаў, заснавальнік кафедры этналогіі і БДУ і шматгадовы яе загадчык, пазней прафесор Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта, прафесор Павел Цвяшковіч. Дзякую вялікім. Ведаеце, ёсць такія аўторы ў беларускай гісторыі. Ну, вось вспомніце, першая палова 19 стагоддзя, пасля Касцюшкі, вырастае новая генерацыя моладзі, пачынаецца паўстанне. Новая генерацыя моладзі, зноў паўстанне. І з Каліновскім штосьці падобнае. Кожная новая генерацыя беларускіх інтэлектуалаў у 20 і 21 стагоддзі зноў чытае Каліновскага. І зразумела ўзнікае пытанне, а што ж там яшчэ можна вычыціць? Бо сапраўды новых дакументаў няма. У 1933 годзе ў Вільні ксёндз Адам Станкевіч надрукаваў брашуру пра Кастуся Каліновскага, якая па зместу вельмі падобная на тую кніжку, якую сёння прэзентуе Сяржук. І ўзнікае пытанне, навошта гэта трэба? Сёння ўжо шмат казалі пра тых, хто не ўспрымае Каліновскага, і ў тым ліку ў нашай краіне. І тут справа не ў рэлігіі, як трапна сказала спадарня Алексеевич, гэта тыя людзі, для якіх існуе адзіная рэлігія ўлада. Я пра другое. 25 год назад у складзе вялікай дэлегацыі беларускіх гісторыкаў я трапіў у Франкфурт. Со мною был мой однокурсник Павел Лойко, Геннадий Саганович, Игорь Чаквин, Виталий Скалабан и другие. Была великая белорусско-немецкая конференция. И там я упершыню сутыкнулся с вельмі своеасаблівай акадэмічнай немецкой культурой, цієї адсутнасцю, ці культуры абсолютно безлітаснай. То есть навукоўцы нямецкія, яны абсолютно адзін аднаго абсолютно не шкадуюць. І вось профессор Дитрих Байрау, які вёл гэтую канферэнцыю, і он паслухаў нас і казаў: ну так і што? Вы раней былі камуністамі, а зараз сталі нацыяналістамі. Нам было страшэнна крыўдна, таму што апроч Віталя Скалабана ніхто з нас ніколі камуністам не быў. І далей ён кажа: почему это вы вырашылі, што у Каліновскага была нацыянальная ідэя? Дзе яго нацыянальная праграма? Пакажыце. І чаму вы лічыце, што мужыцкая правда была газетай? Гэта былі улёткі. І чаму вы ўвогуле лічыце, што ён беларус? Складанае пытанне. І вось, шчыра кажучы, такой падлянкі ад немцаў мы не чакалі. Бо якая немцам увогуле справа да Каліновскага? І адказалі мы ім вельмі проста: нам не патрэбна яго праграма, не патрэбна план пабудовы беларускай дзяржавы, якой сапраўды не было. Каліновскі ён наш, мы яго так і ўспрымаем. І вось дзеля гэтага трэба кожнай генерацыі яшчэ раз чытаць тэксты Каліновскага. Іх не так шмат, але кожная генерацыя штосьці ў іх новое открываю. И я литерально два слова про книжку. Что яна мне нагадала, увогуле такі вобраз узнік, што гэта мужыцкая правда нумар 8. Бо у Сяржука стыль, ён нечым нагадывае стыль Кастуся Каліновскага. Як Каліновскі ён тлумачыў дзецюкам, як павінен працаваць урад, для чаго патрэбная асвета, так и Сяржук спокойно, в сціплай такой короткой форме тлумачыць, что такое национальная идея. Да в першую чаргу это тое, что паўстанцы апрануліся ў світкі. І вось таму трэба гэтую кнігу чытаць. Дзякуй, Сяржука. Зараз мы зробім невялікую гульню з аўдыторыяй. Нам трэба пару добраахвотнікаў. Калі ласка, выходзьце. Дзе беларускія, каліноўскія, дзе добраахвотнікі? Давайте, калі ласка.
Так, у нас есть першие двое, еще давайте двое. Кто готовы выйти на сцену? Ось, добре, давайте трое есть. Есть еще одна... Ну, давай, Маис, коляска. Что? Ну, я думаю, у нас гендерного баланса не выконывается, или ничего страшного. Давайте худенько познакомимся. Иван. Маис. Наталья. Валера. Вельмі прыемна. І у нас зараз будуць пытанні для вас, яны будуць з'яўляцца на экране. Гэтыя пытанні патрактаваў сам Сергей Абламейка. Я буду их зачитывать, тому вы можете не поворачиваться. За правильные отказы вы атрымліваеце призы от Радио Свобода. Першае пытанне нашай віктарыны. Што павязвалі на шыю замест гальштукаў падчас навучання ў Санкт-Петербургу Каліноўскі і яго паплечнікі з левага крыла партыі чырвоных? Пытанне давайте по чарзе. Калі адказ неправільны, пераходзіць до наступнага. Іван, які варыянт? Чорныя гальштукі. Чорныя гальштукі. Правильный отказ – вышиванные ручники. И тут я попрошу Сергея прокомментовать. Чому не чорныя гальштукі? Чуваць добра. Так, это была традыцыя, гэта была з 40-х гадоў 19 стагоддзя праява іх нацыянальнай арыентацыі. Яны нават жывучы многія ў Маскве і у Санкт-Петербургу адзяваліся ў світкі, беларускай сялянскай світкі, мемуарысты это так і называлі. Яны хадзілі ў Маскве ў беларускіх сялянскай світка шэрага сукна і часта павязвалі на шыю вышываныя ручнікі беларускія. Успаміны некалькіх паўстанцаў, у тым ліку таго ж Вітольда Гажыча, пра якога мы згадвалі, сведчаць, што на шыях былі ручнікі часам. Дякую, Маис. Наступное пытанне до тебе, и я его зачитаю. Чым Віктор Каліноўскі шакаваў маладых палякаў, якія прыязджалі вучыцца ў Санкт-Петербург? Варианты отказаў. Ці ёсць без вариантаў у тебе вариант? Няма. Пацёртым палітонам. Б. Расійскай мовай без акценту. С. Рассказамі пра няпольскае мінулае ВКЛ. Рассказываем про непольское минулое ВКЛ? Правильный отказ. Маис, віншуем, у нас есть першы правильный отказ, але мы потом еще спробуем реабилитоваться. Слушно? Третье пытанне. Хто з найбліжэйшых паплечнікаў Кастуся Каліноўскага стаў сусветна вядомым вынаходцам прототипу сучаснага фотоапарата? Варианты отказаў. Баляслаў Длускі, Агіл Банольді і Уладзіслаў Малахоўскі. Боюсь, что я этого не памятаю. Хто можа ў зале сходу ведае? Почекайте, у вас ёсць вариант отказу? Может, Длускі? Тут, так, Длускі. Ці ёсць варианты з зале? Так, давайте голосовать. Кто за то, что Баляслаў Длускі... Все ж варианты. Хтосьці. Тут был С. Давайте проголосуем. Добро. Кто лічыць, что это Баляслаў Длускі? Голосуем. Первый вариант. Поднимаем руки. Не, мало. Кто лічыць, что это Банольди? О, ну я думаю, что третина. И кто лічыць, что третий вариант Уладзіслаў Малахоўскі? Я думаю, что большасць Малахоўскі. И большасць перамагае. Все-таки это Уладзіслаў Малахоўскі. Але ничего, мы не расстроиваемся. Сергей, прокомментуйте. Чым это Малахоўскі? Потому что ва ўсіх... Няма чаго каментаваць, у прынцыпе, это была фантастычная персона, вельмі смелы, энергічны чалавек, Паляшук з-пад Кобрына, начальнік паўстанскі Вільні, які зрабіў з Каліноўскім пераварот чэрвеня 1863 года. Каліноўскі паслаў яго за мяжу разбірацца з грашыма, ён там застаўся і не быў арыштаваны і выжыў. Ён з сям'ёй эміграваў у Лондон пад імем Леон Варнерке, стаў вынаходцам некалькіх рэчаў у фотасправе, у тым ліку прототипу сучаснага фотоапарата. Я тэхнічна там не разбіраюся, але стаў такі вядомы. Ездзіў пасля ў Расею пад сваім імем. Все думалі, што ён нейкі югаславец ці там вугорац.
вось, з навукоўцамі сябраваў. І ведаеце, як скончыў. Яго абвінавацілі ў вырабе падробных грошай. У адной з яго майстэрняў знайшлі падробныя расійскія грошы. І ён застрэліўся ў Швейцарыі ў гатэлі ў 1900 годзе. Гэта тэма для наступнай кнігі, правильно? Ну, давайте четвертое пытанне. Што было выяўлена на пячатцы, вырабленай на замову Каліноўскага ў чэрвені 863 году, пасля чаго лідар паўстання з партыі белых Якуб Гейштар падаў у адстаўку? Тры варыянты адказаў: гербы Польшчы, Літвы і Русі, аролы пагоня ці проста пагоня. Варыянты? Мабыць, гэта пагоня. Пагоня. Што лічыць заля? Хто за тое, што гербы Польшчы, Літвы і Русі? Давайте паслухаем. Думаю, что первый вариант. Польша, Литвы и Руси, Маис? Я думаю, оролы погоня. Оролы погоня. Я так само. Оролы погоня. Давайте подумаем залю. Запытаемся залю. Гербы первый вариант. Кто за? Гербы Польши, Литвы и Руси. 3, 5. Ну так, не густо. Оролы погоня. 10 максимум. И просто погоня. Однозначно погоня. Перамагае в гэтым раунде, сапраўды быў герб погоня. Гэта знайшоў яшчэ Геннадзь Кісялёў. У яго працы 1963 года ёсць апісаны гэты эпізод. Такая вот старая праца Геннадзя Кісялёва, і там гэты факт апісаны. Гейштар быў вымушаны падаць в адстаўку. Чырвоныя зноў вярнулі сабе ўладу, і так. І гэты ўрад увайшоў у гісторыю пад імем чырвонага жонду. Я прапаную называць яго другім урадам Каліноўскага. І апошняе пытанне на сённяшні квіз, на сённяшнюю віктарыну. З кім Янка Купала рукаўся праз адзін поціск рукі, мог парукацца з самім Каліноўскім. І тры варыянты адказаў: Габрыэль Есьман, Фелікс Зянковіч і Зыгмунд Чаховіч. Іван, складанае пытанне, правда? Давайте паспрабуем варыянты. Я думаю, что С. Так, Зыгмунд Чахович, это вариант Ивана. И варианты в зале. Кто за первый вариант голосуем? Кто за другой вариант? О, 10-20 рук. И кто за третий вариант? Зыгмунд Чахович. Ой, абсолютная большиня. И это слушный отказ. Зыгмунд Чахович. Так что я думаю, что нас все удельники сегодня отказали правильно, хотя бы по разу. То у нас есть подарунки от Радио Свобода. Мы можем нават их купить. У нас есть майки от Радио Свобода с унискладовым. Это фирмовые мерч Радио Свобода. Это маленький помер, я гляжу, некий. Почему маленький? Они растягиваются. Это универсальный помер. Но мы можем... Алексей, у нас есть разные померы, это вообще один. Но мы подберем померы. Я думаю, что можно потом подойти до Алексея и выбрать померы. Так что у нас есть маечки, налепочки, у нас все и разные сувениры. Перемогли, так? Все перемогли, все по разу отказали. Так что дякую вам великий за удел. Дякую великий аудитории. Кто подходит, отрывливайте призы. Ну, скажите, у нас тут человек с национальной шапкой литвинкой. Панове, ну мы ведаем, да, у украинцев есть национальная шапка, у поляков есть рогатывка, у латышов есть, ну, нават у русских кокошник. А белорусы, ну, не все умеют зараз на белорусской мове размаўляць, пакуль что вельмі добра себя позначали вышымайками. Дык вось, я так думаю, калі такую шапку белорусы будем носить, я ее запатентовал, нават литовцы зараз не скажут, что это их, я назвал ее литвинка. Маем право, потому что носили и калиновцы на 4 боки такую шапку, и шмат у наших стародавних белорусских национальных уборах такая рогатывка была. Так что смело можем носить так, называть ее литвинкой, коли ласка.
А я спадзяюся, зараз мы запустим и будем вырабляць. Так что беларускі матэрыял, лён, все майце на увазе. Чакайце. Дякую. Наклад мінімум 10 мільйонів, пам'ятаємо, так? Добре, тепер Сергій, будь ласка. Дякую. Ну, добре. Аддушина такая у нас атрымалася. Але насамрэч гэта вельмі сур'ёзная тэма і вельмі балючая. Лёс паўстанца быў вельмі трагічны. У нас тут ёсць ілюстрацыі з гэтай кніжачкі, якая ёсць. І тут не падпісаны іх лёс. Напрыклад, гэты малады чалавек Ігнат Зданович, або гэты малады чалавек Цит Далеўскі. Там просто іх імёны падпісаны, а маглі стаяць даты смерці, даты пакарання смерцю. Яны ляжаць разам з Кастусём зараз там, у капліцы на могілках Росы. Ігнат Зданович, міністр фінансаў Чырвонага жонду. Ніколі не забуду, як Геннадзь Васильевич Кісельоў апублікаваў ліст 1858 году ад бацькі да Ігната, які толькі прыехаў у Санкт-Петербург студэнтам. І он пісаў ему: «Игнасю, дорогие, мы с мамой на коленях тебе просим. До нас дошли чутки, что ты там знаешься с Калиновскими. Игнасю, яны тебе до добра не доведут. Ратуйся от них. Не май з ими ніякой справы». И он ему отказывает: «Татусь, не турбуйся. Яны нас только сустрели там и показали, як кватэры зняць. А тут дураць нас. Мясцовыя, так і нам толькі показалі, а больше гэта Каліновская не бачыў, такога там адвёў это самае. І старэйшы Каліновская мяне Кастусь адвёў, а больш мы не знаемся з ім. Праз 5 гадоў Ігната пакаралі смерцю як члена Чырвонага жонду, як дзеяча і незалежніка, разумееце. А бацьку падсаджвалі яму ў камеру, каб бацька намовіў яго выдаць яўкі і паралі. Бацька яго быў прафесарам Віленскага універсітэту закрытага. Так што гэта вельмі трагічна. Большасць тых людзей загінулі альбо прайшлі праз катаргу. Апошняе пытанне віктарыны пра Зыгмунта Чаховіча. Зыгмунд Чаховіч 9 гадоў у часе катаргі быў прикуты до тачки. Уявіце сабе, што вы прикуты до тачки, драўлянай, абкутай жалезам, і пражылі так месяц адзін, ці 2 тыдні. Ён прабыў так 9 гадоў. Паводле афіцыйнай польскай гістарыяграфіі Геннадзь Кісялёў даказаў, што гэты час быў 7 ці 8 гадоў. Менш, ён там знайшоў, калі яму выдавалі пашпарт, але это нічога не мяняе. Уявіце сабе, якія трагічныя лёсы тых, хто змагаўся за нашу краіну, яе будучыню. Яшчэ будзе одна короткая моя рэпліка пасля таго, як выступіць доктар тэалогіі, філёзаф Ірына Дубянецкая, якая таксама займаецца Каліновскім. Дякую, вітаю ўсіх. Я, сапраўды, калі займалася Каліновскім, мяне уразіла эта сітуацыя апошніх гадоў, якая пачалася ў 13-м годзе. Калі менавіта беларускія гісторыкі паміж сабой спрачаюцца за Каліновскага. Калі не тое, што беларускія гісторыкі там супраць расійскіх, ці супраць польскіх, ці супраць літоўскіх, а беларускія супраць беларускіх. І тыя, што якія менавіта беларуска-арыентаваныя, то есть тое, што мы можам сказаць проста нашы. І гэтыя нашы гісторыкі паміж сабой таксама вельмі інтэнсіўна спрачаюцца, і пункт спрэчкі адзін — гэта нацыянальнае пытанне Каліновскага. Ці быў Каліновскі беларусам па сваёй свядомасці, беларусам у сучасным, больш-менш сучасным разуменні гэтага слова. Калі глыбока ўлезла ў тэму, я пабачыла, што, на маю думку, гэтае пытанне паўстае ўсё ж такі ад недачытанасці Каліновскага. Таму што калі Каліновскага уважліва прачытаць, гэтага пытання не паўстае. Каліновскі гаворыць скрозь усю мужыцкую праўду, і некаторыя пісьмы з падшыбеніц, ён гаворыць у яго асноўнай
дзейнік гэта мы. І вот гэтыя мы гавораць ад першай асобы множнага ліку, і гэтыя мы фармулююцца некалькі разоў як мужыкі-беларусы. Ну не кажучы пра многія іншыя рэчы. І вось тут вельмі важным паўстае тое, што неяк да гэтага часу такого пытання нават не паўставала. Вось праз, мусіць, усё 20-е стагоддзе Каліноўскі быў, відаць, самым, мусіць, менавіта самым вядомым і самым бясспрэчным беларускім героем. У беларускай літаратуры няма нікога блізка гістарычнага персонажа, які бы набліжаўся да Каліноўскага па колькасці твораў яму прысвечаных і па адзінадушнасці пазітыўнай узнёслай ацэнкі. Няма. Ён заўсёды быў дзесьці вось на вяршыні. За яго спрачаліся гісторыкі, за яго, бачыце, цяпер ён стаў дзесьці на пярэднім краі ідэалагічнага змагання. А тое, што неяк пражывалася ў свядомасці людзей, оно было заўсёды бясспрэчна. І прычым, вось, калі, скажем, паўстанне 63-64 гадоў, можа, і не ёсць самай апісанай у літаратуры тэмаю. То есть ёсць іншыя гістарычныя моманты, там, безумоўна, другая сусветная вайна гэта пераважыць. Але з асобных персонажаў беларускай гісторыі, прычым усіх, усёй беларускай гісторыі, я думаю, можа, не ведаю, Каліноўскі бясспрэчна, нашмат больш апіяны, чым усе іншыя. І прычым такім чынам, якім, ось, пачынаючы ад нейкіх сярэднявечных балад, гераізацыі некай асобы, да нейкіх самых такіх дзіўных варыянтаў, але вельмі много ў літаратуры Каліноўскага не проста гераізуецца, а ён нават дэіфікуецца. Ён у тэкстах параўноўваецца то з апосталам, які прыходзіць на зямлю, прычым апосталам яго звалі за ягоным жыццём і пасля ягонага жыцця. І што таксама у гэтай кнізе пра гэта згадваецца, што яго называлі сапраўдным апосталам беларускага народу. Але ён нават, як Ісус пасылае апосталаў, ён дзесьці ў небе там піша некую беларускую гісторыю, ён дзесьці апекуецца ўсёй Беларусю, і гэта вельмі многа гэтага ў беларускай літаратуры, надзвычай многа. І мне здаецца, што 19-й год ён неяк расставіў апошнія кропкі над усімі і ўсе крэскі над усімі у пытанні адносінаў Каліноўскага да Беларусі. Гэта бел-чырвона-белая вільня на пахаванне Каліноўскага. Это калі мы памятаем, як беларусы зрабілі, спачатку была спрэчка якая. Ці будуць там па-беларуску надпісы на магілах паўстанцаў, на асуарыях, у якіх будуць парэшткі паўстанцаў. Літоўцы сказалі, не, па-літоўску і па-польску. Ввогуле, што такое беларусы? Беларусы прабілі масавасцю, менавіта падпісаннем лістоў у польскай сейм. Прабілі. Тады беларусы паспрабавалі заявіць сваё права на Каліноўскага і паўстанцаў зноў-такі лістом з просьбаю пахаваць іх у Менску, у цяперашняй сталіцы Беларусі, а не ў тагачаснай. Зразумела, што гэта прайсці не магло, але яно было заяўлена. І калі Каліноўскі не патрапіў у сучасную Беларусь, сучасная Беларусь паехала да Каліноўскага, у Вільню. І гэта уразіла і літоўцаў, і палякаў, і ніхто з іх такога не чакаў. Калі сапраўды, кадры былі цяпер, і кадры, якія не паехалі ў Вільню, яны сядзелі 7 гадзін, глядзелі гэтую простую трансляцыю ў Менску, і гэта бачылі ўсе, што вся Вільня была беларускай. Беларусы прыехалі хаваць сваіх. І тое, што Владзімір Арлоў згадаваў, калі плошчу перазвалі ў 2006 годзе, цэнтральную плошчу, кастрычніцкую плошчу Кастуся Каліноўскай з Каліноўскай, беларусамі успрымаўся як свой, абсалютна свой дашчэнту. І, скажам, гісторыкі спрачаюцца. І вось у гэтай кнізе ёсць такі вельмі цікавы момант, дзесьці напрыканцы кнігі Сергей піша пра дзесьці больш-менш адказ на гэтае пытанне, чаму ён такі важны, чаму ён такі значны. Дзесьці вось у гэты бок. Ён гаворыць пра смерць Каліноўскага, пра сімволіку смерці Каліноўскага. З ягоных тэкстаў Каліноўскі, калі ён гаворыць пра сваю смерць, у яго паўстае такі багаборскі матыў багаборства.
І ён гаворыць, калі за нашу праўду Бог нас стаў караці, і ў адвечным саду велеў прападаці, то мы прападзем марна, а праўду не кінем. Хутчэй шчасце і неба, як праўду адмінем. І пытанне паўстае, што выбар, калі на адной шалі неба і шчасце, неба гэта вечнае жыццё, на другой шалі гэтая праўда, мы застаемся з праўдаю. Мы потым гэты багабурскі матыў сустракаем у Купалы, які спрачаецца з Богам, за што, Божа праведны, магучы, караеш так няшчасны свой народ. Потым мы вельмі прыгожа гэты матыў бачым у Караткевіча, які у вершы быў ёсць буду славутым, дзе ён кажа пра сэрца распятае. За тых, хто крывёю піша у нязгодзе з рабства подлай дарогай, за тых, хто за край родны, за ўсе народы, паўстане нават на Бога. І Купала, і Караткевіч, яны дзесьці развіваюць гэту тэму Каліноўскага. Каліноўскі памірае, каб народ жыў. Гэта важней, это тое, што сапраўды ён кладзе на шалі, ён кладзе не проста сваё жыццё, ён кладзе, як у Евангеліяна, максімальную любоў, гэта аддаць душу сваю за блізкага свайго. Ён аддае сваю душу, ён аддае сваё вечнае жыццё, ён аддае все, што ён мае, самае все, што ён мае, дзеля таго, каб народ жыў, дзеля таго, каб краіна была. І, безумоўна, гэта максімальная ахвяра, якую можа зарабіць чалавек. То есть гэта не проста жыць і памерці за краіну, гэта сапраўды аддаць все, што толькі можа быць. І гэта, безумоўна, вельмі цікава. Але цікава яшчэ тое, што ён гаворыць, настойвае на тым 4 радочках, якія кое-как прачытала, там канцэнтрацыя слова «праўда». І яна канцэнтруецца, эта канцэнтрацыя слова «праўда», это слово «праўда» это мусіць асноўнае слово Каліноўскага, пачынаючы з таго, што мужыцкая праўда, але як пачынаецца першы нумар мужыцкай праўды. Таксама, што цяпер наша рука, мы сваёй рукою, якую вы думалі, што яна толькі для сахізму прыдатная, будзем пісаць сваю праўду і такую праўду справядлівую, як Бог на небе. І вот это зноў праўда і Бог, яны становяцца дзесьці в адзін шэраг. І што гэта за праўда? Калі ён кажа, і таксама часам спамяне пра Яську свайго, што загінуў за праўду для дабра твайго. І вот гэта праўда, яна якраз і ёсць вот гэтае, тое, што ў нас уже сёння гучала, што я ёсць, мы ёсць, у яго гэтае мы, так? Мы гэта краіна, гэта народ, гэта Беларусь. Вот гэта ёсць тая праўда, пра якую ён весь час гаворыць. Гэта тая, што суб'ектнасць народу, суб'ектнасць краіны. І тое, што, як Сергей Дубавец сказаў, Каліноўскі звер з гару выйшаў і сказаў, вось я. І вот гэта ёсць гэтая праўда. Гэта праўда таго, што заява пра тое, што мы ёсць. І вы нікуды ад гэтага не дзенецеся. І мы ёсць, і ў нас ёсць праўда. І мы гэтую праўду будзем тлумачыць, расказваць і гэтак далей. І вось таксама, каб завяршыць, я хочу на символіку нарадження Каліноўскага переключиться. Вот символіка смерти, она прогучала. Есть вот так само то, что сегодня говорили, мне было вельмі цікаво, як гучыць Каліноўскі в контексте неких наших важных белорусских персонажей. Вот все починается яшчэ ў канцы 18 стагоддзя. Самыя раннія персонажы, якія пачынаюць сапраўды працаваць на тое, што мы цяпер называем Беларусь, хто першы, хто пачынае пісаць нейкія тэксты, вершы па-беларуску, хто інтэнсіўна збірае беларускасць і яе нейкім чынам прапагандуе і уводзіць інтэлектуальны ўжыт, гэта Ян Чачот. Ян Чачот нарадзіўся на Купаллі. Ён нарадзіўся ў 1796 годзе на Купаллі, на летні сонцаварот. У тым самым годзе на каляды, на зімовы сонцаварот нарадзіўся Тамаш Зан, які быў наш першы архіпрамяністы, першы і адзіны, той, хто сапраўды сабраў і філаматаў, філарэтаў, прамяністых, і той, хто быў маторам усіх, то, што мы цяпер можам назваць беларускіх рухаў пачатку 19 стагоддзя. Адзін на Купаллі, адзін на каляды.
Праз 2 гады пасля іх на каляды нарадзіўся Міцкевіч. Тады па нейкім часе, што мусіць цэнтр усяго, на вясновае раўнадзенства нарадзіўся Францішак Багушевіч, які стаўся проста уже сапраўды тым, хто фармуляваў Беларусь. Вельмі мацней за каго іншага, і каго вельмі часта называюць бацькам беларускай ідэі. Хаця мы гаворым пра тое, што гэта Кастусь Каліноўскі. І пасля яго, ўжо трошачку бліжэй да канца 19 стагоддзя, у 82 годзе, зноў адзін год, зноў яшчэ адна пара, на купалле Янка Купала і на дзяды Якуб Колас. Яны, глядзіце, это купалле, каляды, вясновае раўнадзенства, і Колас на дзяды, а Кастусь Каліноўскі на грамніцы. Это праверце, паглядзіце все іншыя народы, паглядзіце все іншыя гісторыі, вы такога не знойдзеце. Каб на нейкія самыя гэтыя такія салярныя і лунесалярныя вузлы года якраз нарадзіліся асноўныя цэнтральныя персанажы. Такога больш нідзе няма. І гэта сімволіка нараджэння Каліноўскага. Ён патрапляе у гэты шэраг гэтага некага беларускага космасу, беларускага календара, які, мне здаецца, што гэта такая пробная думка, я не ведаю, як і вам она спадабаецца, можаце потым пашукаць іншых, згадайце аднаго з цэнтральных персанажаў 20-го стагоддзя. Я вам уже 20-е стагоддзя падказваць нікога не буду, але вы самі ўжо згадаеце. Гэта, што гэта, калі не некая адзначанасць, так? Гэта некая такая, некая вельмі дзіўная, невядома, куды яе прымяніць, але нікуды ад гэтага таксама не дзецца. Так што Каліноўскі, які таксама такі у гэтым магутным беларускім календары, які задае календар на далейшае існаванне народу, існаванне краіны, існаванне дзяржаўнасці. Па сутнасці, я бы сказала, ён благословляе Беларусь на далейшае існаванне, гаворачы, што толькі з праўдаю у грамадзе згодна, дажджэш народзе старасці свабодна. То есть ён яшчэ спадзяецца пабачыць, спадзяецца, што гэтага народа яшчэ будзе свабодная старасць, што будзе некая шчаслівая старасць. І гэтае нараджэнне, якое адбываецца настолькі інтэнсіўна, салярна, сонечна ў 19 стагоддзе, відаць, закладае нейкі такі мадэль, закладае некую мадэль, закладае нейкі фармат, у якім гэта все можа развівацца, і гэты фармат, як мы бачым, надзвычай прыгожы, натхняльны, і хай яно так і працягваецца. І дзякуй вялікі Сергею за гэту кнігу, дзякуй вялікі, што сапраўды вельмі прыгожа, вельмі добра расстаўляе акцэнты, і з якімі спрачацца будзе надзвычай складана тым спрачальшчыкам, якія апошнія гады вельмі інтэнсіўна шукалі таксама сваю праўду. І гэтая некая гэтая праўда Каліноўскага, хай яна ў нашу эпоху постпраўды застаецца з намі. Дзякуй. І гэта было ўсё, апошні выступ, і мы заканчваем прэзентацыю гэтай кніжачкі. Дзякуй вялікі, што вы прыйшлі. Зноў кажу, да Кастуся, не да радыё Свабода, нават не да гэтай кніжкі і яе аўтара. Я лічу, што вы все прыйшлі да Кастуся. Дзякуй вялікі і паклон. Зараз мы будзем раздаваць кніжкі. Мы вырашылі это зрабіць пасля, бо звычайна прыходзіць шмат людзей, бяруць вельмі шмат. Так мы вырашылі абмежаваць. Калі ласка, одна кніжка в адны рукі, і всім дастанецца, все атрымаюць. Дзякуй вялікі. Не забываем ставить лайки, подписываемся, следим за новыми стримами. А на этом мы заканчиваем трансляцию. Всем большое спасибо. Живе Беларусь!